and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Вітаю, сябри, ви на каналі Гулець, і сьогодні будемо протягувати гуляти у Сталкер 1. Значить, що у нас було у минувшій серії? У минувшій серії у нас, значить, була арена. Ми нарешті, значить, прийшли вже до бази довго, і сьогодні ми будемо протягувати, значить, арену проходити. Ха, що, у мене є тепер команда? О, ось це вже криху веселей. О, ось гэта быў сапраўдны хедшот. Тихо, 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 тихо. Опа, все, ну чё? Йоу, уценьте! Мне так нормально зробив. Два бинта только? Нет, твоя броня мне довольно-таки не цікавая. Слухай, а мне шанцуешь, что они просто не звертают на меня увагу. И я только один, ну хоть бы калаш дали, нормально уже. Что с тебе, блин, я отшиваю, что я тут просто выгребу крыху. А, чекайте, дык я на мне дали броню. Можно жить. Опа, бронебойки? Где? Да ну, где? Я просто шалею. Чем вы там стреляете? Чем я тут стреляю? Ой, это кепска. Да ну. О, минус перший. О, папа, что у меня отрубливается? Да откуль? Ага, ты там. Ой, йоба, зараз буде цікаво. Я тебе ще... Як так? О, долбень. Я просто на опошних хпхах його забив просто. Ёп, твою ж налево. Твою ж налево. Не, ну з іншого боку у них просто нема броні. Я думаю, тут я здюжу їх тут. А чого? Граната нова. Тримай. Блін, я не туди накинув. Самого себе малайшина. Просто, сука. Є ще? Ну я ж казав, що тут нормальово все буде. У них ж броні нема. На ізі просто. Просто на ізі. О, заметусня. Я вже не розумів, що заметусня. Тримайте подарунок. Що, все? Ну вилазь. Да, побачення. Не убивай меня! Твоего напарника сейчас будут везти на заброшенную фабрику. Это все, что я знаю, бля, буду. На глаза мне больше не попадайся. Эй, дружище, иди сюда. Помоги отбить напарников, пойди там. Давай за мной. Я знаю место для засады. Поможешь, будет A few moments later. Спрячься на той стороне дороги. Они скоро появятся. Открывай огонь только после меня. Ну давай. Давай. Зараз поглядим, як ми їх тут раз... О, не холера собі, який вау-хак. Про стіну можу глядеть сперва. Я, блин, уже с жизнью попрощался. Это вот сталкера благодари, он мне помог. Спасибо, друг. Ходи, пообщаемся. Нема за что.
Галоўнае, каб маглі за гэта заплаціць. О, увага! Так, ну мы амаль што прыйшлі, значыцца. Блин, нам патрэбна будзе нармалёва раскруціцца, каб забіць там усіх. Зробім тады гэта ўжо у наступнай серыі. Перад тым, як я закончу, я хацеў бы, па-першае, павіншаваць усіх з калядамі, зразумела, і з надыходам Нового году. Я хацеў бы вам пазычыць. Я бы хацеў пазычыць здароўя і, зразумела, каб у вас усё было файна. Каб у сваякоў вашых усё было нармалёва. В этом годзе я пачаў весці свой канал на ютубе, потым на тиктоку. Таму у наступным годзе я спадзяюся, што контент мой будзе толькі лепей станавіцца. У гэтым сэнсе, таму што патрэбна кудысьці расці, так ці інакш. Толькі не ўніз, зразумела. І я вельмі хацеў бы яшчэ павіншаваць Невіку з калядамі і хачу перадаць вялікі дзякуй за падарунак, які я атрымаў літаральна сёння. Блин, калі я распаковываю, гэта просто было неймаверна. Калі шчыра, я ўжо прывык, калі мне там моя сям'я мне штосьці даруе, і даволі рэдка, калі гэта хтосьці іншы робіць. Таму вялікі дзякуй за гэты падарунак. Абавязкова, людзі, слухайце нашу спявачку, таму што такіх спявачак у нас даволі такі мала. Так ці інакш, але мала. Тым больш такіх прыгожых. Так што, дзякую вялікі за прагляд. Цісніце падабайкі, пакідайце каментары і абавязкова не забывайце наконт калякольчыкаў. Да новых сустрэч!